Гісторыя. Адзін з герояў Маліны напрыканцы мінулага году выкарыстаў словазлучэнне заходняя дзвіна. Дарэчы, падпішыцеся, калі ласка, на Маліну, ну і на гэты канал, ён называецца «Загляне сонца». І яшчэ адное дарэчы. Адзін з герояў гэта мой кент Макс Канавал, таму ён не пакрыўдзіцца. Я таксама казаў раней заходняя дзвіна, але гэта ўсё голас маёй унутранай Масквы. Бо менавіта для рускіх яна заходняя, а для нас, беларусаў, проста дзвіна. Яшчэ больш яскравы прыклад нашага з суседзямі непаразумення, канешне, слоўка Беларусія. Хочу нагадаць, мы канал «Загляне сонца», і мы зняли для вас ролик пра гэтую самую Беларусію. Прычым тут Наполеон, Кацярына і рускамоўная Вікіпедыя. Усе адказы маюцца ў гэтым відозе. Гарантую, будзе цікава. Давайте адбіўку. 25 жніўня 1991 году, хочется сказаць, што памятаю, як цяпер, наша незалежнасць была юрыдычна замацаваная. Верховны Савет надаў дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце статус канстытуцыйнага закону. Наша назва Рэспубліка Беларусь. Амінь, кропка, без аніякіх варыянтаў. Прычым у расійскамоўным варыянце таксама Рэспубліка Беларусь. Тым не менш, з таго часу і да сённяшняга цягнуцца дзіўныя даволі спрэчкі на гэтую тэму, бо яно то тут, то там праскоквае. У свой час, гэта быў 2009 год, гэтае пытанне падымалі нават перад Дмітрыем Медведзевым, тагачасным прэзідэнтам Расійскай Федэрацыі. Маўляў, ты нам, конечно, не Зімон, але наша краіна складаецца з 8 літар. На канцы стаіць мяккі знак, а 4-я літара гэта А. Ну, той Зімон, які традыцыйна абяцаў разабрацца. Да гэтага час разбіраецца пад Пуцінам ужо. З іншага боку, расіяне нават на побытавым узроўні настойваюць на сваім праве карыстацца Беларусі. Маўляў, гэта іхная такая традыцыя. Урэшце быў нават зварот у Інстытут расійскай мовы імя Вінаградава пры Акадэміі навук РФ. Там адказалі наступное. Зараз буду читать вам по-российски. Оба наименования Белоруссия и Беларусь имеют право на существование в современном русском литературном языке. Беларусь, наряду с наименованием Республика Беларусь, официальное название государства, зафиксированное в дипломатических документах на русском языке. Во всех официальных ситуациях и официальных текстах можно рекомендовать употреблять именно такие варианты. Белоруссия же неофициальное наименование. Оно употребляется преимущественно в бытовой сфере общения, и носители русского языка вправе использовать его в соответствующих ситуациях. Матка боска, неяк так атрымліваецца і здаецца, нават няма да чаго дадзяўбацца. Але расіяне ўвесь час топяць за сваё права называць іншых так, як у іх павялося традыцыйна, у дужках зразумела. Праўда, гэтае пытанне занадта часта мае палітычнае вымярэнне, бо Расія за сваю гісторыю нарабіла купу лайна іншым народам і працягвае гэтым актыўна займацца. Таму мова гэта не проста мова. Назва гэта не проста назва, а тое, што для іх традыцыйна, іншым крыўдна і нават небяспечна. Напрыклад, свядомы чачэн будзе тапіць за тое, што яго краіна гэта Ічкерія, а не Чачня. Украінец будзе крыўдзіцца за на Украіне, а не ва Украіне, бо форма на падкрэслівае, вельмі дакладна падкрэслівае рэгіяналізм. Як на Растоўшчыне, на Куршчыне, нібыта гаворка пра рэгіён, а не пра самастойную незалежную дзяржаву. Латышы і літоўцы, зразумела, будуць напружвацца ад слова Прыбалтыка, бо гэта імперскі штамп, таму карэктна краіны Балтыі. Ну і далей грузіны, якія настойваюць, што іх краіна гэта Сакартвела. І пофіг, як у вас там традыцыйна павялося, і як вы хочаце гэтую краіну называць. З традыцыйнасцю таксама бывае вельмі выбарачна, бо чамусьці расіяне не кажуць, напрыклад, Ціфліс замест Тбілісі або Ліфляндія замест Латвіі. Хоць у расійскай імперыі, канешне, быў і Ціфліс, ды Ліфлянская губерня. Але калі б яны зараз тое карысталі, атрымаўся бы такі даволі глосны, даволі гучны дыпламатычны скандал. Ну, а з намі, беларусамі, ну, тыпу, можна. Мы камфортны, мы нармалёвы, мы все зразумеем і гэтак далей, гэтак далей. Пра назву Беларусь і яе генезіс можам зрабіць асобны відос, кажа наш гістарычны рэдактар. Бо там цэлы дэтэктыў. Дарэчы, наш гістарычны рэдактар просіць вас, каб вы падпісаліся, калі вам бяспечна, на наш канал. Нам будзе вельмі усіму калектыву прыемна. Дык вось, назва Беларусь упершыню сустракаецца ў дублінскім трактаце пад 1255 год. Для параўнання, за 2 гады да гэтага, 1253, каранацыя Міндоўга, якая, як лічыцца, прайшла ў Навагрудку. Ну і, канешне, Міндоўг, кароль не Белай Русі, а Літвы.
Пра каго ж тады тая самая Белая Русь? Камічна, але дакладна невядома. Ці тое пра наш паўночны ўсход, ці тое наогул пра Наўгародчыну. Ну і сама назва далейшае стагоддзе літаральна плаваю, всплывае то тут, у гэтым рэгіёне маецца на ўвазе, то ў гэтым. У часы Вітаўта і Ягайлы Белая Русь гэта ўжо нібыта пра Полачыну. Далей назва распаўзаецца, расце як на дражжах, і гэта ўжо пра ўсё Падняпроўе і Падзвінне, то бок усходнюю частку сённяшняй геаграфічнай Беларусі. Яшчэ была нібыта ў процівагу назва Чорная Русь. З ёй, праўда, мутная гісторыя, але лічыцца, што гэта пра частку Гарадзеншчыны, Берасцейшчыну і Падляшша. Была нават версія, што Чорная Русь, бо не хрышчоная ці позна хрышчона, а белая такая вось трушная, хрышчоная і нібыта чыстая. Першым гістарычным беларусам можна лічыць чалавека, які меў пашпартныя дадзены, хаця нікіх пашпартоў тады не было, Саламон Рысінскі. Гэты чалавек з Полацка ў 1582 годзе, калі паехаў вучыцца ў Лейпцыг, упершыню пазначыў сваю нацыянальнасць як Беларусь. Дзякую, вялікія апладысменты. Як выглядаў першы беларус, мы не ведаем. Яго партрэту не захавалася. Таму можна пафантазіраваць, а яшчэ можна у чат GPT попросіць намаляваць яго. У хроніцы Мацея Стрыйкоўскага, таксама 16 стагоддзя, гісторыка і шпіёна, які заслугоўвае на асобную серыю, бо вельмі прикольны персонаж, зноў ж такі гэта вам вітанне ад нашага гістарычнага рэдактара, было пра літоўскіх беларусцаў. То бок гэта насельнікі Полачыны і Віцебшчыны. Яны грамадзяне ВКЛ. Але беларусцы этнічна і літоўцы палітычна. Ну і звярніце ўвагу на форму. Не беларусы, а менавіта беларусцы. Яе часам выкарыстоўвалі да 19 стагоддзя. Быў яшчэ прыкол з беларускім палкоўнікам. Гэта гісторыя пра магілёўскага шляхціца Константина Паклонскага, які прысягнуў маскоўскаму цару падчас нашых войнаў з Масковіяй, а пасля ачоміўся, апомніўся і вярнуўся назад да вернасці ВКЛ і Рэчы Паспалітай. Як ён выглядае, мы таксама не ведаем, але, можа быць, ведае чат GPT. Запытайце яго, калі ласка, калі няма будзе чаго рабіць. Але ведаем, што нейкі час ён іменаваўся менавіта беларускі палкоўнік. У гісторыкаў ёсць нават версія, на грані, праўда, фантастыкі, што калі б гэты чэл гнуў сваю лінію далей, тыпу нахер маскавітаў і палякаў, а ў нас тут Белая Русь як асобная дзяржава, у тэорыі ён мог бы стаць нашым Богданом Хмельніцкім з усімі выцякаючымі наступствамі, то бок прота бацькам нашай нацыі. Але не лёс. У 1796 годзе, калі сюды ўжо зайшла і крэпка замацавалася Расія, паўстала беларускае генерал-губернатарства. Пра яго мы ўзгадывалі ў серыі пра першую русіфікацыю, імперскую. Калі ласка, паглядзіце той выпуск, нам будзе вельмі удзячна. Ну і калі падпішыцеся на канал, таксама будзе карысна. Але галоўным папулярызатарам назову Белая Русь, тут трэба падвесіць інтрыгу, напішыць свае варыянты, напісалі, окей, быў Наполеон. Пытанне чаму? Бо чалавек імкліва прасоўваўся на ўсход. 1812 год. І да яго была прыкаваная ўвага сапраўды ўсяго свету, што цалкам лагічна. Ну і калі шоў ён праз нашыя землі, то выдаў зварот да жыхароў Белай Русі, які, канешне, перадрукоўвалі еўрапейскія газеты. Роўна як і пісалі пра Барысаў, Бабруйск, Полацак ці Віцебск як гарады менавіта Белай Русі. Русье Бланш, выбачайце мяне за мой французскі. Ну і самае прыкольнае і нечаканае ў гэтай гісторыі, што назва Беларусь стала прасоўвацца і пашырацца, прычым не ў свядомасці мясцовых людзей, якія маглі называць сябе як заўгодна. Русінамі, літвінамі, тутэйшымі ці агулам ніяк не называць. Але ў свядомасці географаў, этнографаў і інтэлігенцыі. То бок, Белая Русь патроху праглынала і пераварвала тэрыторыі колішняй гістарычнай Літвы. Лепшы прыклад – Ян Баршчэўскі, аўтар кнігі «Шляхціц Завальня» або «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Гэтая кніга выйшла па-польску ў Пецярбургу ў 1844 годзе. Але тут прыкол яшчэ і ў тым, што не Белая Русь, але акурат Беларусь у назве. Два словы сталі адным, зліліся. І так можна прыкінуць, што варыянт Беларусь да Беларусія ў адное слова, а не Белая Русь, з'явіўся найперш у польскай мове, а пасля толькі перайшоў у расійскую і ўласна беларускую. Ну і далей, у другой палове 19 стагоддзя назва Беларусь працягнула свой шлях. Беларусі ставала больш, Літвы менш. Ужо і Эліза Ажэшка пісала пра жыхароў Гарадзеншчыны як пра беларусаў, што немагчыма было сабе ўявіць за 100 год да гэтага. Іншыя польскамоўныя літаратары таксама далучыліся да гэтага тренду. Трэба сказаць таксама і пра Касуся Каліноўскага, які спрычыніўся да распаўсюджання слова Беларусь.
ягоная легендарная «Каго любіш, люблю Беларусь». Прычым там кантэкст акурат пра заходнюю Беларусь і Віленшчыну, а не пра Полацак і Віцебск. Ну і, канешне, Багушевіч, дудка беларуская, смык беларускі. Напэўна, акурат гэтыя два чалавека, Каліноўскі і Багушевіч, канчаткова паўплывалі на тое, што ўвесь наш край гэта Беларусь, без агаворак. Ну і паралельна за Беларусь тапілі этнографы, пішучы пра беларускае племя, беларускія гаворкі, беларускія песні, казкі і ўсё такое. Прычым разышлося гэта ўсё далёка на захад, ледзьве не да польскай ломжы. То бок канец 19 стагоддзя, як не парадаксальна, бо пад ярмом расійскай імперыі мы знаходзіліся, Беларусі стае максімальна да халеры. Гэта агромны кавалак мапы ўсходняй Европы. Дастаткова зірнуць даследаванне Яўхіма Карскага і накласці на мапу сучаснай Беларусі. Ну і ў выніку на момант абвяшчэння БНР, а за ёй і БССР наш назоў Беларусь. І ён уже не знікае з мапы, нават пад рознымі акупацыямі савецкай, нямецкай ці нават польскай. Беларусь і беларусы ёсць. Кропка, амінь, дзякуй всем за ўвагу. Адкуль тады форма Беларусі? Каб адказаць на гэтае пытанне, трэба крышачку вярнуцца ў гістарычным часе назад. Давайте адкажам на пытанне яшчэ адное. А з якога часу Масковія гэта Расія? Зразумела, яшчэ розныя там Іваны Грозныя пісалі пра сябе, маўляў, я уладар всея Русі. Русі ў шырокім, самым шырокім сэнсе. Але іхная дзяржава для ўсяго свету была Масковіяй. Так было да Петра I, які для понта вырашыў зрабіць рэбрэндынг свайго краю. Расія гэта нішто іншае, як грэцкае прачытанне слова «Русь». Далей за часамі Кацярыны з'явіўся тэзіс пра тры народы – вялікарусаў, маларосаў і беларусаў. Адпаведна, Расія, Маларосія і Беларусія. То бок на конкурсе штучных назваў краіну Беларусія, напэўна, заняла першае месца. Бо гэта не проста калька, а калька з калькі, пародыя на копію. Але яно прыжылося, на жаль. І асабліва ў часы БССР Беларусія была паўсюдна. На буклетах, кнігах, значках, на першых палосах газетаў. Гэта быў адзіны варыянт для назвы нашай краіны па-расійску. Таму акурат старэйшае пакаленне расіянаў і звыклася да савецкай традыцыі называць нас так. І гэта, канешне, не нашы, а абсалютна іхнія праблемы. Роўна як іхная расійская праблема, што горад у іх Петербург, а вобласць чамусьці Ленінградская. Сёння, здаецца, ўжо аніводзін прытомны чалавек не будзе казаць ці пісаць Беларусія, бо гэта абраза і непрыемны тролінг. Тым больш на пачатку студзеня СМІ пісалі, што ў расейскамоўнай Вікіпедыі нарэшце знікне артыкул пад назвай «Беларусія». Бо нейкая там чарговая група экспертаў, якая сабралася абмеркаваць пытанне, прыйшла да высновы, што Беларусія ні да чаго. Яе ніхто не шукае і не гугліць. Усе даўно пераключыліся на варыянт «Беларусь». І ўсё ж, як рэагаваць на Беларусію? Наш гістарычны рэдактар працягвае прапаноўваць, казаць і пісаць Масковія, прычым з дадаткам на Масковіі. Хай шалеюць. А яшчэ можна дадаваць Каралявец ці Кёнігсберг замест Калінінград. Ну а чаму, уласна, не? Калі ў іх свае традыцыі назваў, хай і ў нас будуць свае традыцыі. Карацей, why not? Усё гэтае пытанне, насамрэч, круціцца не вакол адназначнай гістарычнай ісціны, а вакол палітыкі і прынцыпу. А з намі так можна? Калі мы лічым, што з намі так не можна, дык ніякай Беларусі існаваць не павінна. Бо інакш гісторыя пра тое, што нейкі там алкаш у двары называе цябе «Эй, малой». Хоць табе ўжо, не ведаю, 35, ты плаціш камуналкі і падаткі, ну і агулам даволі годны чалавек. Прыемна? Не. А для яго ты далей малой, бо ён так прызвычаюся. Элементарнае хамства. Ну і лагічна, што рана ці позна гэты чэл рызыкуе адгрэбсці, бо, як казаў вялікі беларускі паэт Макс Корж, малы пасталеў і застаўся такім толькі ў яго, і маецца на ўвазе гэтага хама, хворай свядомасці. І яшчэ адна выснова. Беларусь, а не Беларусія, гэта не для расіян ці іншых суседзяў. Гэта для нас саміх. Гэта такое унутранае, маральнае, можна сказаць, калі хочаце, практыкаванне па пабудове дыстанцыі і адлегласці ад людзей, якія нам непрыемны. Ну а таксама па будове самапавагі. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Калі ласачка, бараніць сваё і давайце беларусець разам.